Біблія для маленькіх. Стары запавет. Малітва Ганны. Ганна любіла Господа. Яна вельмі хацела мець дзяцей. Аднойчы Ганна з мужам пайшлі ў святыню. Жанчына вельмі горача малілася. Господи, ты можаш усё. Калі ты дасі мне сына, то я паклапачуся, каб ён служыў табе ўсё сваё жыццё. Ілій быў святаром. Ён пабачыў, як моліцца Ганна. Я плачу перад Господам, таму што вельмі хачу, каб ён пачуў маю малітву, сказала Ганна. Ілій адказаў: ідзі ў супакоі, і няхай Господ дасць табе тое, пра што ты просіш. У Ганны нарадзіўся сын. Бацькі падзякавалі Господу за дзіця і назвалі хлопчыка Самуэль.